шановные гости и дорогие земляки. Прывітанне ўсім, хто прыйшоў сёння на сапраўднае свята народнай музыкі і песні. Свята светлай і шчырай любові да вялікага цуда народнага мастацтва песні. Трэці конкурсны дзень абласнога песеннага форуму з любоўю да песні прысвечаны прыхільнікам народных спеваў і музыкі. Учора для вас спявалі народныя ансамблі, а сёння мы працягнем знаёміць вас з лепшымі харавымі калектывамі і сольнымі выканаўцамі народнай песні Брэшчыны. Вельмі складаная праца чакае членаў нашага паважанага журы. Дазвольце іх прадставіць. Вялікая Тацяна Рыгораўна, старшыня цыклавой камісіі народных спеваў, выкладчык харавых дысцыплін установы сярэдняй спецыяльнай адукацыі Баранавіцкі дзяржаўны музычны каледж, старшыня журы. Вальшынец Наталья Анатольевна, дырэктар Брэсцкага абласнога грамадска-культурнага цэнтра. Бернат Наталья Ивановна, загадчик отдела аматорской творчести Брэсцкага областного громадско-культурного центра. Аласюк Мария Дмитриевна, ведущий методист по вокально-хоровым мастацтве Брэсцкага областного громадско-культурного центра. Зуев Иван Олегович, ведущий методист по вокально-хоровым мастацтве Брэсцкага областного громадско-культурного центра. Жадаем вам, паважаныя журы, плённай працы, а удзельнікам абласнога песеннага форуму добрага настрою і поспехаў. Открывая конкурсную праграму, натхнёная радасцю жыцця і прыгажосцю родных мясцін, Аліна Бармута з Пружанскага района. Сустракайце. Зажурилася в цвіті каліна, у високих луках над рогом. Зачекалася хлопця дівчина, у своїй у весні молодой. Зачекалася хлопця дівчина, у своїй у весні молодой.
народ має свій особистий духовний характер, який знаходить найбільше відбиття у його піснях. Народ пяє, і у піснях можна розпізнати, з чиїх вуснов, а головне, з чиєго серця вона вийшла. Ми пропонуємо вам познайомитися з виконавцею народної пісні, яка представить Брестський державний музичний коледж ім'я Григора Ширми. Зустрічайте, Софія Негатіна.
юной девчины, бережками быстрая бежит вода. Едут воевода и купец доброду, а с калином жжется рваная ягода. Едут воевода и купец доброду, а с калином жжется рваная ягода. Калиная ягода, еще не спелая, не боится мороза, девка смелая, ой, девка белая, спелые ягоды, ой, поразия, сила ягоды, ой, девка белая, спелые ягоды, ой, поразия, сила ягоды. Песня нібыта яднае нас з прыродай, таму што ў ёй захавана духоўная сіла многіх пакаленняў, любоў і ласка да роднай зямлі. Незвычайнае хараство і зладжанасць чуецца нам у гучанні кожнага слова. Яно то ласкавае і пяшчотнае, як подых летняга ветру, то шырокае і плаўнае, як далячынь палёў і азёрныя блакіты, то звонкая і пералівістая, як празрыстыя крыніцы і песні птушак, то суровая і грозная, як навальнічныя хмары. Дазвольце пазнаёміць вас з яшчэ адной прыгожай прадстаўніцай Брэсцкага дзяржаўнага каледжа імя Гора Шырмы. Кацярынай Конахавец. Сустракайце. Зара моя вечерняя, взыди рано, постой поздно, поколь же я все уберу, двор вымяту я веничком, стол засялю рогожечкой, завтра ко мне гости будут,
Наша основа песня народная, а гэта значыць не стареючая ніколі. Музычны падарунак вам дасылае Вольга Гурыч, Кобрынскі раён. Над ракой, над жовтими грушами журавлі подрезані саду. Я зустречай светлою зрушена со старенькой мамой говорю, а для тела все не забылася, что было великим, як сусвет. Тишинёй тьмой заслонилася, а для тела пыльцем пусто цвет. В окна засвятилися іскринкою, я ступила тихо на порог. Ёс яна хатинка невеличкая, что была видать усих дорог. Дорогое, родное, одинокие, сердце мы завсёды тут живем. Не здарма маленькою родимою, там, где мы родилися за лет. Не здарма маленькою родимою, там, где мы родилися за лет. Веселая, шаровная спадарыня жила, красой своей дивною мужчин взяла с ума. Я ей прозвонить парня за дивную постать, я же за то, что парню любила танцевать. Ах, парня, спадарня, кружися веселей, а ты, парня, спадарня, николи не старей. А ты, парня, спадарня, николи не старей. А парня, спадарня, лайкачкой не была, я на майстрыха вдалая, вся род людей была. Дочушку русокосую растила, як могла, мужчин зводила с розуму, свой розум берегла. Ах, парня, спадарня, кружися веселей, а ты, парня, спадарня, николи не старей. А ты, парня, спадарня, николи не старей. Бабулей стала парня и тешей золотой, дочка майстрыха вдалая, сиденья не красой. Майстрыха отмысловая и машина послать, и внучка всё готовая, от матери
Якая цудоўная наша зямля, якія таленавітыя і працавітыя на ёй людзі. Гэта вялікая радасць. Любая добра зробленая работа пасеяць і сабраць хлеб, дзіця ўзгадаваць, кнігу напісаць, песню скласці, а потым гэту песню заспяваць. Проста і ад душы. Менавіта проста і ад душы для вас спявае народны хор Суквецці Пінскага района, мастацкі кіраўнік Людміла Іванцова. Світ вольний широкий гукає далека, і тільки грайте ти у серці за мною. Церква таля речки, для русских невесты. Для вас я родимый крепнуся душой. Святая родима, имя дорогое, малая родима, святое имя. Ты боль мой и радость, и счастье земное, милей тебя в целым сусвете няма. Там бусел крылатый ряснує над хатой, а бача вороны по ветрам пьянит. Частинка родимый, пусть город любимый, столица духовная нами стоит. Святая родима, имя дорогое, малая родима, святое имя. Ты боль мой и радость, и счастье земное, милей тебя в целым сусвете няма. Усё тут рядома, да болю знайома, да болю знайома, куди ні зірки. Тут ласки матулі, тут казки бабулі. Має тут витоки, має корані. Святая родима, имя дорогое, малая родима, святое имя. Ты боль мой и радость,
чалавека ёсць радзіма, і кожны любіць яе, любіць месца, дзе нарадзіўся і жыве, любіць родную прыроду, свой народ, любіць сваю родную мову і песні свайго народа. На сцэне народны хор «Палескія перазвоны», мастацкі кіраўнік Ганна Нечыпарук, Кобрынскі раён. Прыжкаём
Высокі прафесіяналізм, памножаны на любоў і шчырасць, гэта адметная рыса хора палескай песні «Спінску» пад кіраўніцтвам Ларысы Дмітренка. Сустракайце. Ой, ты хмелю, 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 зелененький, де ж ти, хмелю, зиму зимував, що й мир розвивався? Де ж ти, хмелю, зиму зимував, що й мир розвивався? Зимував я зиму, зимував любов'ю, зимував я в лузі при дорозі, дай мир розвивався. Зимував я в лузі при дорозі, дай мир розвивався. Ой, і сильно, сильно, сину молоденький, де ж ти, сину, ножку ночував, що й мир роздивався? Де ж ти, сину, ножку ночував, що й мир роздивався? Ночував я ночку, ночував другою, ночував я у тій дівчини, що й сватати буду. Ночував я у тій дівчини, що й сватати буду. Ой, ти хмелю, хмелю,
Саджу на свій садочок, бо без крику не назвав. За катками він, напевно, та зарив всю ніч гуляв. Добре раніці по лісі, живоплод мій любий край. Я вітаю ця від пісня, від багатців полихай. Я вітаю ця від пісня, від багатців полихай. Засвятилися красою на небесах городов. Глаголица я сердца, вдохновенно тому снов. Вышла я на світло двора, поклонитесь землі. Как щасливий день был новий, як на живі. Доброй раніці по лісі, животворне моє. Я вітаю ця від пісня, ти мой нес моє життя. Я вітаю ця від пісня, ти мой нес моє життя. Я вітаю ця від пісня, ти мой нес моє життя. Можна любить ці не любить джаз. Можна справчатися об вартостях оперети. Але не любить народную песню просто немагчыма. Ёсць у ёй і глыбіня душы, і пяшота, і чысціня, і светлы смутак. Яна жывая, сапраўдная і шчырая, як і наши наступныя канкурсанты. Мы запрашаем на сцену заслужаны аматарскі калектыў Рэспублікі Беларусь, народны хор «Крыніца», мастацкі кіраўнік Вольга Наумович, Столінскі раён. Ой, не
родны беларускі край, такі прыгожы і непаўторны сваімі чароўнымі краявідамі, стужкамі рэк, блакітам азёр, урачыстым шумам лясоў, неабсяжным прасторам лугоў і палёў, славны сваёй мужнай гісторыяй, багатай культурай, працавітымі людзьмі. Няхай квітнеюць і зяюць усімі колерамі народнай таленты зямлі берасцейскай. Сустракайце апошняга канкурсанта на сцэне народны ансамбль народнай песні «Купавушка», Брэсцкі дзяржаўны музычны каледж імя Рыгора Шырмы, мастацкі кіраўнік Людміла Кучур.